Путін мае аднолькавыя мэты і ва ўкраіне, і ў Беларусі. Ён не глядзіць на нашы краіны як незалежныя, свабодныя, самадастатковыя. Для яго гэта тэрыторыя, на якой мусіць дамінаваць рускі свет. Для рэалізацыі сваёй мэты Путін абраў розныя стратэгіі. Ва ўкраіне адкрытая ваенная агрэсія. Беларусь паглынанне праз паўзучую анексію. Якія прыкметы, што план Пуціна рэалізуецца? Сённяшняя Беларусь мае 100% залежнасць ад расійскіх энерганосьбітаў. Гэта значыць, няма энергетычнай бяспекі. Па-другое, калі правіцель нават па паездках у Афрыку кансультуецца з Пуціным, значыць, не існуе самастойнай незалежнай палітыкі. Калі Пуцін у адпаведнасці з дамовай атрымоўвае права ўводзіць свае войскі ў Беларусь, значыць, ён вызначае, каму тут правіць і на якіх умовах.